день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з апавяданнем Генрыха Далідовіча «Страта». Трэцяя частка. На уроку матэматыкі, калі мы рашалі задачу, Міця нечакана нахіліўся да мяне. «Давай, Стась, выйдзем на двор», – ціха прашаптаў ён. «Мне блажыць». Падняўшы галаву, я ўбачыў. Твар яго не толькі звыкла белы, але цяпер яшчэ і стомлена спакутаваны, з нейкім ценем цяжкага болю ды страху. Мы папрасіліся ў настаўніка і падаліся з класа. «Калі я ўпаду раптам, дык ты не бойся», – сказаў ён. «У мяне часта кружыцца галава. Бывае млосць, а то нават ідзе з носа кроў. Здараецца, зусім трачу прытомнасць». Гэтая сталая гаворка пра страшныя выпадкі напалохала мяне, і я аж разгубіўся. Бадай, упершыню сваім яшчэ дзіцячым сэрцам адчуў тое, пра што раней, бадай, і не думаў. А калі і думаў, дык не з такім усведамленнем пра смерць, адчуў яе пагрозны подых. У мяне аж сціснулася душа. Сапраўды, як кажуць мае бацькі, чаму Міця, шчыры, далікатны, разумны хлопец, такі нешчаслівы? Адкуль, навошта прычапілася да яго такая страшная хвароба? Чаму яна ўвогуле ёсць? Я задаваў сабе гэтыя і іншыя пытанні. Канешне, не знаходзіў на іх адказ, і гэта вельмі прыгнятала мяне. Здавалася, каб сказалі, што для міцевага вылячэння трэба нешта аддаць, руку, нагу, вока, дык я аддаў бы не задумваючыся. Я адчуў вялікі, небывалы дагэтуль прыліў спагады і шкадавання. На дварэ, сонечным, але ветраным і пастудзянелым ужо, Міця запыніўся, прытуліўся да сцяны. Ногі і рукі яго трамцелі і, канешне, не ад холаду. «Можа, на свежым паветры палягчэе», – прамовіў ён. «Можа, не самлею. А можа, я скажу настаўнікам, што табе блага?» – запытаў я з трывогаю. «Няхай яны выклічуць па тэлефоне ўрача з дзіраўной». «Не, не трэба», – адказаў ён. «Ніякі ўрач, нават прафесар ці акадэмік, мне надта не паможа. Я ў медыцынскім даведніку вычытаў, што моя хвароба невілечная. Ніхто яшчэ не ведае, адкуль і чаму яна бывае, як яе лячыць». Дрыготкаю рукою дастаў з кішэні пінжака два невялікія пачкі з надпісамі на незразумелай мне мове, адкрыў іх і ўзяў з кожнага ў рот па адной белай таблетцы. А па-другое, ніхто не павінен ведаць, што я такі хворы. З-за гэтага мы нават пераехалі сюды. Таму я папрашу цябе, не гавары, калі ласка, нікому, што ты пачуў і ўбачыў. Я цябе паклікаў, бо думаў, упаду, як падаў ужо. Ды я табе верыў. Я падаклараваў, што буду маўчаць, ды не расказваць Міцевай тайны, хоць яна ўжо не была тайнай для нашай вёскі. Нехта вы ў горадзе неяк уведаў усё пра Бокуцеў і расказаў янкавінцам пра страшную Міцеву хваробу. Неўзабаве, калі Міцю палягчэла, мы вярнуліся ў клас. Я з той часіны глыбока ў душы пачаў насіць з Міцеў цяжкі сакрэт. Паважаныя дзеці, паважаныя бацькі, вось і скончылі мы чытанне трэцяй часткі апавядання Генрыха Далідовіча «Страта». Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякую вам за ўвагу.